моя родина, мой народ и люди мудростью богатые, бо заховали свой порог, традицию в веках собратную, где у кожным колером природная стихия, из рысачак орнаменту складаўся сель життя, где нават у костюме надея, память, мрыя, жыццёвы вобыл поколения набыцця. Магілёўскі строй – традыцыйны комплекс беларускага народнага адзення Падняпроўя. Гэты касцюм быў распаўсюджаны да пачатку 20-го стагоддзя на тэрыторыі Магілёўскага, Быхаўскага, Шклоўскага, Чавухскага, Слаўхарадскага раёнаў Магілёўскай вобласці і Рахачоўскага раёна Гомельскай вобласці. Ён адрозніваецца яснай прастатой сваіх формаў, строгасцю і сціпласцю дэкору. У касцюме выразна дамінуе белы колер, падкрэслены архаічнай прыгажосцю чырвонага арнаменту. Калінкавіцкі строй – гэта адзін з самых маляўнічых варыянтаў беларускага жаночага касцюма. Ён быў распаўсюджаны ў Калінкавіцкім, Светлагорскім, Кастрычніцкім, Жлобінскім і часткова ў Мазырскім раёнах Гомельскай вобласці. Гэты строй адносяць да лепшых творах народнага мастацтва за яго унікальнасць. Аснова касцюма складае дзіўная па сваёй прыгажосці і дэкаратыўнасці кашуля. Нідзе больш на Беларусі не сустракаюцца такія каўняры-брыжы. Менавіта гэтыя прыбраныя прышыўныя або здымныя каўняры ў выглядзе пышных аборак, упрыгожаных вышыўкай, з'яўляюцца галоўным акцэнтам дэкаратыўна-пластычнага рашэння касцюма. Турава-мазырскі строй. Гэты комплекс адзення бытаваў у Жыткавіцкім, Лельчыцкім, Петрыкаўскім, Мазырскім, Ельскім раёнах Гомельскай вобласці і ў Столінскім раёне Брэсцкай вобласці. Аж да сярэдзіны 20-го стагоддзя народны касцюм у дадзеным рэгіёне ўжываўся як святочнае адзенне і відазмяняўся. Толькі ў 1960-1970-е гады ў гэтых раёнах Беларусі народны варыянт касцюма цалкам саступіў месца сучаснаму уніфікаванаму адзенню. Пухавіцкі строй – традыцыйны комплекс беларускага народнага адзення цэнтральнай Беларусі. Існаваў у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя на тэрыторыі паміж Слуцкам і Асіповічамі. Для гэтага строя характэрная строгасць, вытачанае умеранае аздабленне, разнастайнасць формаў у жаночым і мужчынскім адзенні. Геаметрычны арнамент просты, але выразны. Чырвоны ці чырвона-чорны узор складаецца з ромбаў, квадратаў, трохвугольнікаў, роўных і зубчатых ліній. Вось прыгажосць! Калекцыя на сцэне! А ёсць калекцыя, то значыць быць праекту! Аўтараў! Аўтараў! Праект! Беларускі касцюм ад вытокаў да сучаснасці. Мэты праекта. Вывучэнне беларускіх народных строяў як традыцыйных камплектаў беларускага народнага адзення, яго канструктыўных і рэгіянальных асаблівасцей. Знаёмства з сучаснымі падыходамі да стылізацыі народнага касцюма, заснаванымі на пераасэнсаванні народных традыцый беларускага строя, распрацоўка вучэбнага дапаможніка па тэме праекта, стварэнне і прэзентацыя калекцыі беларускіх традыцыйных строяў і стылізаваных касцюмаў ад вытокаў да сучаснасці. Аб'ект даследавання.
беларускі народны касцюм. Прадмет даследавання. Асаблівасці тэхналогій пашыву і аздаблення састаўных частак народнага строю. Творчае ўвасабленне характэрных рысаў народнага строю у стылізаваным сучасным касцюме. Гіпотэза. Знаёмства з гісторыяй беларускага традыцыйнага касцюма, вывучэнне і аднаўленне народных строяў дае магчымасць для творчага пераасэнсавання атрыманых ведаў і ўменняў пры вырабе стылізаваных сцэнічных касцюмаў і іх выкарыстанні ў сучасным жыцці. Здаецца, што ўсё зразумела, але што далей? Нам тэрмінова патрэбна натхненне. А дзе ўзяць? Вядома дзе. Калі ў вашай справе намеціўся тупік, не трэба засмучацца і плакацца наўзрыд. Звярніцеся да майстара, настаўніка свайго. Падасць ідэю, вопыт, і будзе вам дабро. Я лічу, што мая галоўная задача як майстра заключаецца ў тым, каб знаёміць моладзь з гэтай багатай спадчынай, выклікаць цікавасць да народнага касцюма і, магчыма, справа не абмяжуецца толькі цікавасцю, а ўзнікне жаданне стварыць нешта сваё. Зразумела, патрэбна выкарыстоўваць веды і ўменні, атрыманыя пры рабоце над традыцыйнымі строямі. Але традыцыі – гэта не догма, а толькі адпраўная кропка для мастацкіх эксперыментаў у тэкстылі. Вось так, мае ягадкі. Ягодки, Журавіны. Брусницы. Вось вам і натхненне. Наперад! Пры стварэнні дадзенага касцюма за аснову быў узяты вобраз саспелых чырвоных журавін, злёгку прыцярушаных першым снегам. Касцюм складаецца з ільняной кашулі з вышыўкай, плахты, паяснога вырабу з натуральнай скуры, вяночка і шыйнага ўпрыгожвання, таксама з натуральнай скуры. Гамоняць ветрам і шумяць над озерам лясным асіны, холодным полымем гараць, над белым мохам журавіны. Пры стварэнні гэтага касцюма за аснову ўзята выява куста брусніцы. Колеры, якія выкарыстоўваюцца ў касцюме – белы, шэры, чорны, гульня святла і цені ў гушчары лесу, чырвоны, колер саспелых ягад, зялёны, лістота. Выкарыстаны толькі натуральныя матэрыялы, адбелены і неадбелены лён, натуральная скура і баваўняныя ніткі. На рабіне скачуць шустрыя сініцы, пад дажджом намоклі клёны і дубы, наліліся сокам спелыя брусніцы, і каля дарогі выраслі грыбы. І вось яно ў касцюмах, ранейшае, сучаснае, а як яго на сцэне прыгожа прымяніць? Бяром народны гумар, ідэю КВЗ, стендап. Ды так ніхто не робіць. Мы рызыкнём, як будзе, як гаварылі быць альбо не быць. Нічога сабе ў цябе вуха, напэўна, у асла пазычыла. Так, паненка, яго ж розум вы сабе забралі, а мне толькі вуха і засталося. А ты памыла рыбу перад тым, як паставіць яе варыць? А навошта? Яна ж заўсёды ў вадзе бывае. Не, я ўжо не разумею, хто з нас дурная? Я ці ты? Думаю, панечка не трымала бы сябе дурной. Іван, ти тут? Тут, паночку. А що робиш? Нічого. А Мариля де? Я з Іваном. А ти що робиш? Допомагаю Івану. Ну добре, як скончите, подойдите мені боти. Проект Белорусский костюм от бытового до сучасности. Шагайте, праця буде!